История с электричкой, упрыгоженной мапой с межами межвоенной Польши, не першая и, напевно, не апошняя такого кшталту. Были подобные истории и в Беларуси, коли фирма «Лидское пиво» выпустила линейку пива с мапой БНР, на якой у складе Белорусской Республики частки территории сучасных Польши, России, Украины, Литвы. Гэтак и теперь на мапе на польских техниках у складе Речи Посполитой земли, якія сёння беларускія, украінскія, літоўскія, Вілейка, Львоў, Вільня. Ну, вялікай бяды ў гэтых польскіх гістарычных цягніках, напэўна, і няма. І не варта тут упадаць у гістэрыка, уздымаць верхал, маўляў, ай-яй-яй, польскія паны ашчырылі іклы на беларускую зямлю, гэты імперыялізм, падрыхтоўка агрэсіі. Гэта недарэчна. Але і мапы тыя на вагонах недарэчныя, ну, прынамсі, некарэктна. Тлумачэнне тут заўсёды аднолькавае. А што такога? А гэта ж наша гісторыя. А вы не падумайце чаго? Ніякіх тэрытарыяльных прэтэнзіяў ні да каго суседзяў няма, на іх ніхто і не намякае. Магчыма, гэта тлумачэнне суб'ектыўна і шчырае. Але месца такім мапам у школьных падручніках, у навуковых публікацыях, у музеях, там яны не тое, што могуць быць, там яны мусяць быць. А вот публічнай штодзённай прасторы... Ну, уявім сабе цягнічок, які от бігае па Нямеччыне з мапай, на якой Нямеччына ўключае ў сябе Эльзас. Ці брытанскі аўтобус з мапай, дзе старая добрая імперія, прадстаўленая такой, якой яна была, з Ірляндыі, Індыі. Ці мапка, скажам, маскоўскім метро з выявай межаў Расійскай імперіі, дзе ў імперію ўваходзяць прынамсі і Менск, і Варшава. І робіцца гэта з такімі ж наіўнымі, так бы мовіць, тлумачэннямі, на блакітным воку. А што такога? Гэта ж наша слаўная гісторыя. Мы ж нічога такога не мелі на ўвазе. Ну, а вот уявіце сабе, якой была б рэакцыя французаў, ірлянцаў, індусаў, палякаў на такія, так бы мовіць, наглядныя гістарычныя напаміны. Ды кепская была б рэакцыя ва ўсіх выпадках. І не толькі адносна Расіі, якая, дарэчы, зусім нядаўна ў Крыме, паказала, да чаго часам можа прыводзіць такая гістарычная настальгія. Аднак абурэнне выклікала падобная наглядная агітацыя і з боку Нямеччыны, і Вялікабрытаніі, і з боку любой іншай краіны. Чаму? Таму што гэта першы крок на вельмі небяспечным шляху. Варта азначыць, ён не абавязкова вымагае ўсіх наступных, але пачынаецца з гэтага і спараджае, дарэчы, сіметрычныя адказы. На вашу мапу у нас ёсць свая. Дзе вашы цяперашнія землі, гістарычна нашы. Дык вось не варта рабіць гэты крок, не варта нікому, ні беларусам, ні палякам у прыватнасці. Не трэба будзіць дэманаў.